Шановному панству, день добрый! Пам'ятаєте, у Якуба Коласа у новой землі пред ими Случина ляжала, сторонка мила и богата. Народ, видать, жил пановато. Знайомтеся, шановне панство, Случина, вёска Барок, Слуцкий район, Минская область, былое Великое княжество Литовское, а сёння республика Беларусь. Назову Барок, шановне панство, вось гэтая вёска атрымала толькі гадкоў 50 таму назад. Ну, можа, крышку болей, у 1969 годзе. А вось спрадвеку гэтае паселішча звалася Баславічамі. Ну, ці як у некаторых дакументах яшчэ сказана Баслаўцы. І ўпершыню ў летапісы двор Баслаўцы патрапіў яшчэ аж у 1499 годзе. У грамаце вялікага князя, Великага княства Літоўска Александра. Гэтае паселішча вось пазначана як адно з буйнейшых паселішч Слуцкага княства. Слуцкае княства, шановнае панство, яно было калісьці буйным феадальным уладаннем у Вялікім княстве Літоўскім. Яго межы былі вось аж ад вытокаў Нёмана і да Прыпяці. І ўтварылася яно ў 1395 годзе. Якраз тады вось недзе наш вялікі князь Вітаў, значыцца, нешта, не падзяліў са сваім стрыечным братам Уладзімірам Альгердавічам, які кіраваў тады кіеўскім княствам. Ну і ён адабраў Уладзіміра Альгердавіча кіеўскае княства, якім той кіраваў, і ўзамен, як кампенсацыю, аддаў яму слуцкае вось гэтае княства. На пачатку цэнтр слуцкага княства быў у Капылі, а пасля ў Слуцку. Дык вось ад гэтага князя Уладзіміра Альгердавіча і пайшла дынастыя слуцкіх князёў. Ва Владзіміра Альгердавіча нарадзіўся сын Александр, якога з дзяцінства ўсе звалі Аля, Алелька. Дык вось ад гэтага Алелькі і пайшлі слуцкія князі Алелькавічы. Алелькавічы былі ад галінавання велікакняжацкай дынастыі ў Вялікім княстве Літоўскім. Князі слуцкія Алелькавічы карысталіся пэўнымі прывілеямі, як блізкія сваякі ягелонаў. Яны засядалі ў радзе Великага княства Літоўска на спадчыннай аснове і карысталіся гербам велікакняжацкай дынастыі і ўсёй дзяржавы пагоняй. Яны мелі значны ўплыў на магнатаў і часта ўзначальвалі палітычныя групоўкі. Слуцкія князі Алелькавічы вызнавалі праваслаўе і рабілі наданні цэрквам Слуцка і Кіева-Пячорскай лаўры, дзе некаторыя прадстаўнікі гэтага роду і былі пахаваныя. Слуцкім князям Алелькавічам слуцкае княства належала больш за 220 гадоў. У 1582 годзе слуцкі князь Юрый Юрьевич Алелькавіч вырашае слуцкае княства падзяліць на 3 часткі паміж сваімі 3 сынамі
Юріем, Сямёнам і Александрам. Баславічы пры дзядьбе дасталіся Александру Алелькавічу. Ён вучыўся ў Кракаве, а жаніцца не паспеў і маладым памёр у 1591 годзе. Ну і хаваць яго прывезлі ў Слуцк. А праз год памірае і ягоны брат Сямён. Той, правда, ажаніцца паспеў, але нашчадкаў не пакінуў. І толькі ў Юрія Юр'евіча Алелькавіча нарадзілася дачка Сахвія. І вось на гэтых трох братах і скончылася дынастыя слуцкіх князёў Алелькавічаў па мужчынскай лініі. Ну, ці, як кажуць, па мячы. Сахвія Юр'евна Алелькавіч, яна стала адзінай спадчыніцай усяго слуцкага княства. Яе выдалі замуж за Януша Радзівіла. Але ў 1612 годзе, 19 сакавіка, прырода Сахвія Юр'евна памерла. І саркафаг з яе целам прывезлі ў Слуцк і паставілі ў Спаскай царкве на Трайчанах, якую фундавалі князі Алелькавічы на месца вечнага спачыну гэтага слаўнага роду. Сахвія Алелькавіч сярод людзей славілася рознымі богаўгоднымі справамі. Народ лічыў яе блаславёнай і на кожнае свята збіраўся ля яе пахавальні. У Слуцку захоўвалася кніга з апісаннем цудаў, што адбываліся па малітвах вернікаў пры грабніцы з нятленнымі мошчамі слуцкай княгіні. У 1984 годзе святая праведная Сахвія далучана да сабору беларускіх святых. Сёння нятленныя мошчы святой Сахвіі Алелькавіч спачываюць у мінскім кафедральным саборы Святога Духа. Пасля смерці Сахвіі Алелькавіч слуцкае княства стала уласнасцю князёў Радзівілаў. Дарэчы, вось калі у Радзівілаў самым улюбёным мужчынскім імем было Мікалай, і Мікалаем называлі кожна старэйша сына ў сям'і, то у князёў Алелькавічаў аж два было такіх улюбёных мужчынскіх імёны. Гэта Юрый і Сямён. Дык вось, шаноўнае панства, слуцкія князі Алелькавічы, яны даволі часта фундавалі праваслаўныя храмы і асвячалі іх у гонар сваіх нябесных заступнікаў. Дык вось тут у Баславічах царква была з даўніх часоў, кажуць. Але ўзгадка пра гэтую царкву была толькі ў 16 стагоддзі у грамаце слуцкага князя Сямёна Юр'евіча Алелькавіча ў 1556 годзе. І хто ведае, шаноўнае панства, можа, гэта менавіта Сямён Юр'евіч Алелькавіч даў загад збудаваць тут у Баславічах царкву праваслаўную і асвяціць яе ў гонар свайго нябеснага заступніка Сімеона Стоўпніка. Сімеон Стоўпнік, шаноўнае панства, нарадзіўся ў 390 годзе ў Сірыі і стаў сірыйскім хрысціянскім манахам. Ён знакаміты тым, што пражыў на слупе 37 гадоў у пасце і малітве і атрымаў ад Бога дар лячыць цялесныя і душэўныя хваробы, а таксама прадбачыць будучыню. Вось у гонар такога святога, шаноўнае панства, і стаяла ў Баславічах царква. Але здарылася бяда. У 1797 годзе тая драўляная царкоўка згарэла. І тады было прынятае рашэнне са Слуцка сюды перавесці царкву драўляную, якая таксама была асвечана ў гонар Сімеона Стоўпніка. І ў 1799 годзе царкву са Слуцка перавезлі сюды ў Баславічах і паставілі на колішнім старажытным месцы на каменным падмурку. Храм быў помнікам народнага дойлідства з рысамі барока. Знаўцы кажуць, што разам з царквой у Баславічы быў пераведзены і іканастас са Слуцка. Ён быў трох'ярусны з залатой аддзелкай і змяшчаў 40 абразоў у італьянскім стылі. Некалькі абразоў з таго іканастаса захаваліся і па сённяшні дзень. Яны датуюцца 18 стагоддзям. Іх адрэстаўравалі і захоўваюцца яны у Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь. Побач з царквой была пабудавана новенькая драўляная званіца, на якую знялі 5 званоў.
Вакол царквы былі могілкі, і ўсё гэта абнесена было драўляным тынам. І прастаяла тая драўляная царква Сімеона Стоўпніка тут у Баславічах аж до 1931 года. А тады былі часы богаборніцтва. Сказалі, што Бога нямае, храмы нікому не патрэбныя, і царкву тую драўляную разабралі. А з намоленага царкоўнага дрэва збудавалі калгасныя пабудовы. Так і було? Ну так і було, наверное. Наверно, да. Раз чалавек кажа, так было. На тым месцы, дзе стаяла драўляная царкоўка, быў пастаўлены вось гэты памятны валун. А вось гэтую цагляную царкву побач з драўлянай царкоўкай было вырашана збудаваць яшчэ аж у 1868 годзе, шаноўнае панства. Уся справа ў тым, што прыход Баславіцкай царквы быў вельмі вялікі, а царкоўка драўляная была маленькая, і ўсе жадаючыя не маглі патрапіць туды. І тады было вырашана на сходзе прыхажан збудаваць новую цагляную на 700 чалавек. І гэтая царква павінна была стаць першай царквою мураванай у Мінскай епархіі, збудаванай менавіта сіламі прыхажан. Вырашылі, ну і хацелі ўжо распачаць будаўніцтва, але нешта пайшло не так, будаўніцтва прыпынілася, і толькі праз 40 гадоў, у 1912 годзе, тут закіпела праца. Пачалася будавацца гэтая царква. Але тады вось ніхто нават і падумаць не мог, што праз нейкія 2 гады пачнецца Першая сусветная вайна, а там рэвалюцыя, і свет увесь перавернецца да гары нагамі. Так што царкву ў сувязі з гэтымі ўсімі падзеямі не дабудавалі, яна стаяла недабудованая, а ў 1930 годзе сабраўся сход мясцовых жыхароў, і было вырашана, што царква больш нікому не патрэбная, што гэта перажыткі даўніны, і што ў царкве тут у гэтым будынку трэба зрабіць электрастанцыю, каб промні, лямпачкі маглі цалкам ускрозь знішчыць все куточкі цемнаты. На электрастанцыю сіл не хапіла, і у будынку царквы было зроблена зернесховішча. Ну, а там пачалася Другая сусветная вайна, і летам 1941 года сюды прыйшлі немцы. А за немцамі у верасні месяцы сюды прыйшлі 2 бацюшкі праваслаўныя, якія пачалі рамонт храма. І мясцовыя жыхары пачалі дапамагаць ім, чым маглі. Пачалі прыносіць з дома ўсе абразы, што хавалі ад актывістаў. І храм быў адрамантаваны, былі пастаўленыя крыжы, і тут пачалі ісці набажэнствы. І вось 1941 года і па сённяшні дзень царква Сімеона Стоўпніка больш не закрывалася. Яна дзейнічае і па сённяшні дзень.
Царква Сімеона Столпніка, яна цалкам збудавана з мясцовай цэглы. Тут вось калісьці стаяла баславіцкая цагельня, і на кожнай цагліне выбіта слова «баслаўцы». А вось гэтыя нішы, гэта засталіся яшчэ з тых часоў, калі тут стаяла рыштаванне. У 1911 годзе, у траўні месяцы, тут, у Баславічах, нарадзіўся Сцепан Ліхадзіеўскі, які стаў беларускім паэтам, крытыкам, перакладчыкам і літаратуразнаўцам. У 1933 годзе Сцепан Іванович быў беспадстаўна арыштаваны, асуджаны і адпраўлены ў высылку ў Казахстан. Пазней ён пераехаў ва Узбекістан, паступіў у Ташкенцкі педагагічны інстытут і там пазней пачаў працаваць, атрымаў званне дацэнта, а пасля стаў прафесарам. Ён вывучыў узбекскую мову і пачаў пісаць вершы па-узбекску і стаў сябрам Саюза пісьменнікаў Узбекістана, але працягваў пісаць вершы і па-беларуску. Займаўся перакладамі на беларускую мову узбекскай, нямецкай і французскай мовы. Памёр у Ташкенце, дзе і быў пахаваны. Вось не ведай дакладна, ці часта прыязджаў Сцепан Іванович з Узбекістана сюды, вось у Баславічы, ці не, але тое, што па начах яму снілася Беларусь, родная вёска, маладосць, думаю, гэта дакладна. Аднойчы, будучы ў Узбекістане, ён напісаў: «Жыве ў Ташкенце чвэртку века, не знайдзе закончыць век, ён беларус сярод узбекаў, між беларусаў ён узбек». Мясцовыя краязнаўцы, шановнае панства, мне вось распавялі, што калісьці тут, вось дзе гэтыя палі, былі балаты скрозь. І пасярод балот тут быў груд вялікі, а на тым грудзе расло шмат дубоў. А паміж тых дубоў стаяла царкоўка, а вакол царкоўкі той жылі людзі. Дык вось у наваколлі вось гэтых людзей усіх на грудзе звалі багаслоўцамі. Адсюль, кажуць, і пайшла назлова багаслоўцы, баслаўцы, баславічы. Поспехаў вам, шановнае панства, і ўсё самае найлепшае. Да пабачэння!